Jestem nauczycielem w podwarszawskiej szkole średniej w technikum. Я з'являюся наставником у школі середній, у технікумі, який знаходиться недалеко від Warszawy. Uczę przedmiotów informatycznych. To jest jeden z moich... Takie mam wykształcenie. Я викладаю предмети, зв'язані з інформатикою. Така моя едукація. A z drugiej strony jestem też filozofem i to jest, może nawet bardziej się rozwinąłem w tym kierunku. I na filozofii nauczono mnie krytycznego, twórczego podejścia do tego, co się robi. З іншого боку, я з'являюся так само філософом і шмат гэтым займаўся. І ось у рамках маёй дзейнасці як філосаф я шмат займаўся тым, што называецца крытычны падыход. I być może stąd powstał taki pomysł, żeby prowadzić zajęcia z użyciem grywalizacji. І, магчыма, адтуль у мяне з'явілася такая ідэя, каб пачаць праводзіць заняткі з ужываннем гейміфікацыі. I o tym chciałbym trochę opowiedzieć. І хацеў бы трохі пра гэта распавесці. I o tym wpływie, jaki to ma na moich uczniów i na mnie. І пра тое, які гэта ўплыў чыніць на маіх вучняў і на мяне. To jest plan, o czym będę mówił. Гэта план пра таго, пра што я буду гаварыць. Generalnie celem prezentacji jest podzielenie się moimi doświadczeniami z grywalizacji. Агульна кажучы, мэтай маёй прэзентацыі з'яўляецца падзяліцца досведам ужывання гейміфікацыі у навучальным працэсе. Zainspirowanie Państwa być może do stosowania tej metody. Таксама магчыма натхненне шаноўнага гаспадарства, каб вы таксама пачалі ўжываць гэты метад. Bądź z samych pojedynczych fragmentów nawet. Можа быць нават некаторыя асобныя элементы. Ale uważam, że zastosowanie jej wprost, w całości może być dla Was trudne, dla Państwa to może być trudne. Мне падаецца, што магчыма выкарыстанне цалкам таго, пра што я буду распавядаць, будзе цяжкавата для гаспадарства. I to jest właśnie cel. No i na początek to, co wszyscy wiemy, tak? З самого пачатку тое, пра што мы ўсе ведаем. Sytuacja nauczyciela kiedyś, powiedzmy 50, 100, nawet 25 lat temu, była trochę inna niż obecnie. Сітуацыя настаўніка 50, 100, нават 25 год таму была крышку іншая, чым сёння. Nauczyciel dysponował dużym autorytetem z racji z tego, że wyższe wykształcenie było dosyć rzadko spotykane. Да настаўніка ставіліся з вялікім аўтарытэтам, паколькі ў тыя часы вышэйшая адукацыя гэта была даволі рэдкая з'ява. Teraz to spowszedniało, jest, znaczy to zanika. Kolejna sprawa. Зараз гэта вельмі шырокая з'ява. Było zdecydowanie mniej ofert spędzania wolnego czasu. Znaczy, mam tutaj na myśli różnych wytworów kultury. І раней таксама было нашмат менш прапановаў, як праводзіць вольны час. Напрыклад, нашмат менш магчымасцяў займацца якімісьці культурніцкімі дзеяннямі. Powstaje dużo filmów, gier. Książka już nie jest nawet książka atrakcyjna. Ствараецца вельмі шмат фільмаў, ёсць шмат гульняў, кніжка ўжо не ёсць такой прывабнай. W Białorusini zrobili World of Tanks. Już uczniowie wolą w to grać niż się uczyć. Беларусы стварылі World of Tanks, гульню сусвет танкаў, не ведаюць, ці вучыцца, ці гуляць у яе. W związku z tym wydaje mi się, że trzeba zmodyfikować swoje podejście.
І ў гэтай сувязі мне падаецца, што трэба змяніць свае падыходы. W Polsce jest taka sytuacja, że nawet prawo, odgórne przepisy zmuszają nas do stosowania innowacji, ale nawet gdyby tego nie było, to i tak trzeba, w mojej opinii, to robić. Taką stawiam hipotezę. У Польши ёсць такая ситуация, што нават наше заканадаўства, інструкцыі патрабуюць ад нас уводзіць новыя тэхнікі. Але нават калі б гэта не патрабавалася, можна так сказаць, па законе, ўсё адно гэта трэба было б робіць. Z tego co wiem, wy tutaj Państwo często stosujecie aktywną ocenkę. To jest З таго, наколькі ведаю, з таго, што я ведаю, вы часта выкарыстоўваеце спосаб актыўную ацэнку, так? Гэта вельмі добра. Tak, wydaje mi się, że to jest dobry pomysł, aczkolwiek no, dla mnie może nie za bardzo. Ja starałem się znaleźć coś innego. Гэта добрая ідэя, але для мяне не зусім так. Я спрабую таксама знайсці штосьці іншае. Aczkolwiek to nie wyklucza. Można to połączyć z aktywną ocenką i to też będzie działało. Але гэта не ўзаемавыключальна, гэта можна спалучыць з актыўным ацэньваннем, ацэнкай, і гэта таксама будзе даваць станоўчы вынік. Co to takiego jest grywalizacja? Што такое гейміфікацыя? To jest stosowanie elementów gry w sytuacjach pozagrowych. Гэта выкарыстанне гульнявых элементаў у пазагульнёвых сітуацыях. To jest stosowane bardzo często w biznesie jako system motywowania pracowników. Гэта вельмі часта выкарыстоўваецца ў бізнесе як сістэма заахвочвання, матывацыі супрацоўнікаў. Czym innym jest grywalizacja, czym innym jest gra edukacyjna. Адна справа гейміфікацыя, іншая справа адукацыйная гульня. Bo gra edukacyjna to jest gra, która posiada jakieś treści, walory poznawcze. Адукацыйная гульня гэта гульня, у якой ёсць пэўны змест і ёсць свае дадатныя бакі у тым, што тычыцца спазнавання. Tutaj chodzi po prostu o włączanie takich elementów, które kojarzą nam się z grami. Тут размова ідзе пра ўключэнне пэўных элементаў, якія ў нас атаясамляюцца з гульнямі. Pomysł jest taki, że ludzie lubią grać, bo robią to dla przyjemności, bo jest to bezpieczne. Ідэя такая, што людзі любяць гуляць, яны гэта робяць таму, што дзеля задавальнення, таму што гэта не мае ніякойсьці небяспекі. Pracuje ich wyobraźnia, jest dużo pozytywów z tym związanych. Generalnie jest to sytuacja poza obowiązkiem. Вельмі добра тады працуе ўяўленне, вельмі шмат элементаў задзейнічана. У кожным разе гэта тое, што не звязана з якімсьці абавязкам. Ale można pomyśleć też tak, że co robi człowiek, kiedy gra? On wpisuje, znaczy wciska klawisze albo myszkę do komputera. Але можна таксама так падумаць, што робіць чалавек, які гуляе. Ён проста ці клавішамі ціскае пальцамі на клавішы, ці на мышку, і гэта адбіваецца на кампутары. To czym to się różni od pracy? Чым гэта адрозніваецца ад працы? Więc ja wymyśliłem grę, która jest pomyślana jako RPG. Я выдумаў гульню, якая... Role-playing game. Я выдумаў гульню, якая прыдуманая як гульня, маючы гульнявыя ролі. Osnową gry jest świat Gwiezdnych Wojen. Аснова гульні – гэта сусвет зорных войнаў. Wybrałem tak, bo po pierwsze science fiction będzie dobrze się komponowało z IT. Я гэта вельмі добра, я гэта выбраў, таму што ўсё, што тычыцца фантастыкі, навуковай фантастыкі, гэта вельмі добра звязваецца таксама з развіццём IP. A po drugie Star Warsy wszyscy znają. А па-другое, мы ўсе ведаем зорныя войны.
Dwie najstarsze klasy do udziału w grze. Chodziło o to, że dobrze ich znam i to są już ludzie tacy dojrzalsi. І я вибрав два старейші класи для удзелу ў гэтай гульні. Чаму? Таму што я іх добра ведаю і можна сказаць, што гэта ўжо даволі саспелыя людзі. Podzieliłem na dwie drużyny, Republika, Imperium. Падзяліў іх на дзве каманды, з аднаго боку рэспубліка, з іншага боку імперія. Chciałem wprowadzić mały element konkurencji, żeby mogli ze sobą rywalizować. Я хацеў увесці пэўны элемент канкурэнцыі, каб яны маглі паміж сабой спаборнічаць, Ale nie za bardzo. але не вельмі. I generalnie postęp w grze koreluje z postępem w nauce. І па сутнасці прагрэс у гульні супадае, карэлюе з прагрэсам у навучанні. Wprowadziłem typowe elementy gier. Увёў таксама тыповыя элементы гульняў, Ranking, рэйтынг, awatary, аватары, выкарыстанне аватараў, karty, таксама назапашванне ачкоў, rzut kostką. лёсаванне I jeszcze kilka innych różnie zapożyczonych. і яшчэ шэраг іншых запазычаных рэчаў. I zasady gry nie zmieniają ogólnych zasad oceniania. Прынцыпы гульні не мяняюць таксама прынцыпаў ацэнкі. One na to się nakładają. Яны накладаюцца на гэта. Na lekcji opowiadam o zadaniu, ono jest ściśle związane z IT. На лекцыях я распавядаю пра заданне, якое відавочна цесна звязанае з інфармацыйнымі тэхналогіямі. A następnie daję im to zadanie do zrobienia. Далей даю гэтае заданне для выканання. I w zależności od tego, jak je zrobią, dostają punkty, У залежнасці ад таго, як яго выканаюць, яны атрымліваюць пункты, które przełożą się z jednej strony na ocenę, якія потым адбіваюцца з аднаго боку на ацэнку, a z drugiej na ranking. а з іншага боку на рэйтынг. Ranking jest o tyle dobrą rzeczą, że pokazuje postęp we wszystkich przedmiotach, które prowadzę. Jest taki skomasowany. Рэйтынг вельмі ёсць вельмі добрым інструментам, паколькі ён паказвае прагрэс у розных прадметах, агульны прагрэс у розных прадметах, якія я выкладаю. Bo egzamin jest ze wszystkich tych przedmiotów. Egzamin zawodowy, centralny. Бо прафесійны экзамен, асноўны экзамен, прафесійны экзамен, ён тычыцца ўсіх звязаных паміж сабой прадметаў. Po drugie, próg zdobycia oceny dopuszczającej to jest 40%. Па-другое, парог ацэнкі, здавальняючай ацэнкі, калі лічыцца, што вучань здаў, гэта 40%. U mnie. I teraz tak, jeżeli uczeń zdobędzie 30%, ma ocenę niedostateczną. Калі, напрыклад, вучань атрымае ацэнку 30%, это значыць, што гэтага недастаткова. Ягоная магутнасць, сіла недастатковая. I taka jest w dzienniku. І гэта адлюстроўваецца потым таксама ў дзённіку. Tak samo ma też uczeń, który zdobył 0%. Бываюць таксама вучні, которые атрымліваюць 0%. Więc on ma takie przeświadczenie, że się uczył i nic zupełnie nie ma zupełnie efektu. І ў выніку атрымліваецца, што вучань мае такое адчуванне, што ён штосьці вучыўся, але няма эфекту. Natomiast w rankingu będzie miał ten efekt. Malutki, ale jednak będzie. А ў рэйтынгу эфект будзе бачны. Нават калі ён маленькі, ён будзе бачны. Więc dlatego to jest jednak co innego, ten ranking. Значыць, рэйтынг – гэта штосьці іншае, чым проста ацэнка. To jest
przykład kart, jakie zrobili moi uczniowie. Гэта прыклады такіх картак, якія зрабілі мае вучні. Karty to jest moja waluta, one dają profity na lekcji. Карты гэта, можна так сказаць, мая валюта. Яны даюць прыбытак ці пункты падчас лекцыі. Na przykład jest karta z nieprzygotowaniem, dezercja, tak? Na przykład. Ёсць, напрыклад, картка, якую выбіраеш, якая тычыцца непадрыхтаванасці да занятку, гэта дэзерцірства. Tak. Jest karta ucieczka, to jest zwolnienie ze zdarzenia, jakie wypadło na kostce. Ёсць таксама картка, якая тычыцца уцякання ці уцёкаў, вызвалення ад чагосьці. Ale są karty takiej lżejszej wagi, jak na przykład meloman, że można na lekcji słuchać muzyki na słuchawkach. Але ёсць карткі такія больш, якія маюць больш лёгкую вагу ці грэх. Напрыклад, меламан. Гэта значыць, можна падчас занятку слухаць музыку. Albo obżartu, że można zjeść kanapkę. Або чалавек, які вельмі хоча есці, галодны падчас занятку можна з'есці, напрыклад, бутэрброд. Tak. Więc kartę można zdobyć na pewno za dobre wyniki w nauce, Карткі відавочна можна атрымаць за добрыя вынікі ў навучанні, ale również za dobrą frekwencję. але таксама за добрае наведванне заняткаў. Ale nie chciałem, żeby to system premiował tylko tych wybitnych uczniów. Але я не хацеў, каб сістэма узнагароджвала толькі бліскучых добрых вучняў. I chcę dać szansę też tym słabszym, І, думаю таксама пра то, каб даваць шансы слабейшым. i oni mogą na przykład zrobić różne gadżety, które są pomocne do gry. Na przykład takie karty. Яны, напрыклад, могуць вырабіць якіясьці гаджеты ці штучкі, якія могуць быць карыснымі падчас правядзення гульні. Напрыклад, выдумаць якіясьці новыя карткі. Zaproponować fajną wycieczkę. Альбо прапанаваць цікавую экскурсію. Wyjście do kina na Star Warsy to już jest wycieczka tematyczna. Выхад у кіно ці наведванне кіно ў рамках зорных войнаў, гэта ўжо з'яўляецца тэматычнай экскурсіяй. Więc tak to działa. Такім чынам гэта дзейнічае. I zrobiłem badanie wśród absolwentów, jak to zadziałało, jakie są ich odczucia, czy Я зрабіў даследаванне, вывучыў выпускнікоў, які гэта мела эфект, як гэта дзейнічала, якія іхныя адчуванні. pytałem, czy chętnie się uczyli, czy byli zmotywowani, żeby przychodzić na lekcje i tego typu rzeczy. Я задаваў пытанне, ці яны ахвотна вучыліся, ці ў іх была матывацыя, каб прыходзіць на заняткі і падобнага кшталту рэчы. I zawsze wychodził efekt pozytywny. Nie u wszystkich, ale zdecydowanie dobrze to zadziałało. І заўсёды вынік ці эфект быў станоўчым. Не ва ўсіх гэта было, але вырашальна большасць казала пра станоўчы эфект. Jest coś takiego jak zanurzenie w grę. Ёсць штосьці такое, як пагружэнне, акунанне ў гульню. To polega na tym, jak mocno się wczuwamy w dane role. Гэта тое, што вызначае, як моцна мы ужываемся ў якуюсьці ролю. I przykładowo jeden z moich uczniów opracował podobną grę. Напрыклад, адзін з маіх вучняў распрацаваў падобную гульню, żeby motywować swoje rodzeństwo do wczesnego wstawania, odrabiania lekcji, wyrzucania śmieci itd. дзеля таго, каб сваіх калегаў зматываваць, натхніць, каб яны раней прачыналіся, каб яны рабілі заняткі, каб яны прыбіралі за сабой і гэтак далей. Oczywiście, żeby osiągnąć taki efekt zanurzenia, warto też pomyśleć nawet nad układaniem zadań. Дзеля таго, каб дасягнуць гэтага эфекту пагружэння, акунання, трэба вельмі добра парадумаць, якая дзейнасць адбываецца ў рамках гульні. Bo to jest gra fabularna. Бо гэта, зразумела, выдуманая гульня.
Przykładowo, jednym z pierwszych zadań dla informatyka jest zrobienie kalkulatora. Наприклад, одно з перших завдань для інформатика – гэта вырабіць калькулятор. Ale u mnie to już nie jest zwykły kalkulator, to jest kalkulator, który jest potrzebny nawigatorom statków kosmicznych. Але гэта незвычайны калькулятор, у маім выпадку гэта калькулятор, які патрэбны для навігацыі касмічных караблёў. I tak dalej, i tak dalej. To trzeba zawsze o І tym гэтак pamiętać. далей. Трэба заўсёды пра гэта памятаць. Tak. W każdym razie ja to robię na uczniach, których dobrze znam. У кожным разе я гэта практыкую, раблю з вучнямі, которых добра ведаю. No, nie chcę się po prostu ośmieszyć, bo gdybym to zrobił na nowych, to by było trochę, to mogliby pomyśleć, że jestem jakiś nienormalny, dziwaczny. Я не хочу стаць аб'ектам жартаў і аб'ектам насмешак, паколькі калі я гэта зрабіў бы з вучнямі, якія мяне не ведаюць, яны з мяне смяяліся б і лічылі, што я несур'ёзны. Bo też i sytuacja jest na tyle specyficzna. І у нас таксама адмысловая сітуацыя. Ja mam bardzo dużo godzin, często z tą samą klasą pod rząd. Вельмі часта я займаюся, у мяне шмат гадзінаў працы з той же самай групай. I oni mogą być naturalnie mną zmęczeni po prostu. І натуральным чынам яны могуць проста стаміцца ад мяне. Kiedy zlecę zadanie, mam trochę chwilę wolnego czasu. Калі я ім даю заданне, то у мяне ёсць хвілінка вольнага часу. Więc to wykorzystuję na tworzenie tych rankingów, aktualizowanie moich wewnętrznych notatek i tak dalej, i tak dalej. Poświęcam to na tą grę. І гэты час я выкарыстоўваю дзеля таго, каб аднаўляць рэйтынгі, каб рабіць сабе якіясьці занатоўкі, прысвечаныя гульні. Ta duża ilość godzin była wadą przed wprowadzeniem grywalizacji, teraz stała się zaletą. Вялікая колькасць гадзінаў гэта было недахопам і праблемай для мяне з той самай групай, а зараз гэта сталася плюсам. No, w każdym razie, podsumowując, І зараз, в кожным разе, робячы такое падсумаванне, czasem się zastanawiam, jak mocno wszedłem w tą grę. часам я сабе задаю пытанне, як глыбока, як моцна я улез у гэтую гульню. No i czasem chciałbym, żeby to tak wyglądało. Часам я хацеў бы, каб гэта выглядала такім чынам. A naprawdę to tak wygląda. Але, па праўдзе кажучы, гэта так выглядае. Dziękuję. Дзякуй за ўвагу. Jakieś pytania? Ці ёсць пытанні? Скажите, пожалуйста, вот рейтинг, да? Вот в рейтинге всегда есть, ну если это геймификация, то есть достигаторы, да? Дети, которые копят эти баллы, рейтинги, карточки. Дзеці маю карткі, И они выходят в позиции этого рейтинга на верхние пункты позиции. і Но на ідуть нижних до позициях тоже всегда есть дети. góry Если w rankingu, na ale jak długo длится у вас вот dole это są вот inne dzieci. сама игра, Jak długo потому trwa что если gra, дети dlatego уже że через kiedy dzieci несколько недель находятся на нижней ciągiem позиции, kilku они tygodni перестают są играть. w dole w rankingu, oni przestają grać. Tutaj czy tak, trudno, z gry to się dosyć trudno wychodzi, Z gulni ciężko wychodzić. dlatego że kiedy wprowadzam to wymagam jednomyślności. Калі я гэта ўвожу, гэта мусіць быць вельмі добра асэнсавана, абдумана. Po prostu, jeżeli jedna osoba by nawet zaoponowała, to ja tego systemu nie wprowadzę. Калі б адна асоба ўвесь час была на версіі і панавала над усім рэйтынгам, то я б гэтай сістэмы не ўводзіў бы. Znaczy, po drugie, co to znaczy, że wyszedł z gry? Што гэта азначае выхад з гульні? Ja stawiam oceny normalnie, tak jak w normalnym systemie oceniania. Я ставлю звычайныя нармальныя адзнакі, так як у звычайнай сістэмы ацэнкі. I z drugiej strony
To, że dodaje trochę treści fabularnych do zadania, to w ogóle nie zmienia go merytorycznie. З іншого боку, те, що я додаю видуманого змісту до задання, гэта не міняє сутності гэтага задання, бо воно застається по-ранейшому заданням. A nie wierzę, że gdyby miał okazję przyjąć kartę, to by jej nie wziął, która mu daje profity. Я не веру в те, що коли б була можливість у вучня отримати таку картку, яка дає право на певний привілей, що цей учень не взяв би таку картку. Od początku jest tak, że część uczniów po prostu się nie wczuwa za bardzo w rolę i taka jest zdystansowana. На початку буває таке, що часто учнів не уживається в роль і тримається на певній дистанції. Ale to nie przeszkadza. Але гэта не перашкаджае. Jeśli mogę dopytać, bo zdanie chyba brzmiało o to, pytanie było o to, co z tymi uczniami, którzy zostają zawsze na dole rankingu i jak ty sobie radzisz z tym, że oni, jaką oni mają motywację po pierwsze do gry, do dalszej nauki, jeśli oni w rankingu zawsze są na dole. Jeśli motywacyjny, to co z tymi, którzy zawsze są na dole? Удакладнення питання, що робити з тими учнями, які знаходяться у низі рейтингу і, може бути, не мають дальшої мотивації. Що з ними робити? Zawsze jest tak, że są lepsi i gorsi. To nie można. Znaczy, nie mam na to patentu, po prostu tak akceptuję to, że są uczniowie, którzy są gorsi. Заўсёды ёсць лепшае і горшае, а тут не можна штосьці іншае выдумаць, мы прызнаем той факт, што ёсць лепшае і ёсць горшае. To by było nawet trochę niesprawiedliwe. No tak po prostu są tacy. To nie można wszystkich wyrównać. Гэта было б несправядліва, паколькі немагчыма ўсіх выраўняць на адным узроўні. Еще вопрос. Да? Я так поняла, вы не используете никакой системы геймификации, то есть вы просто вводите вот эти карточки, это не компьютерная система просто, да, есть задание, у вас нет, вот, например, как ClassCraft, да, можно использовать ClassCraft для геймификации, все тоже там же делать, те же баллы, очки, случайное событие. Вот, кстати, вот эти случайные события, они мотивируют слабых учеников, потому что они могут получить какой-то бонус, ну, чисто случайно и выйти вверх. ClassCraft jest w świecie fantazy. ClassCraft гэта сусвет фантазіі. Nie, to jest science fiction, to jest. Гэта навуковая фантастыка. Nie, Dobra. To jest. ClassCraft jest jakby w przeszłości, wydumany magia, takie rzeczy. A ja mówię o. ClassCraft гэта будучыня, магія і так далей, а я кажу пра Ze statkami kosmicznymi, z technologią. Tam w ClassCrafcie chyba nie ma. пра рэчы, якія звязаныя з касмічнымі караблямі, з тэхналогіяй. У ClassCrafте гэта, відаць, нема. I to inna fabuła. Ale... Мы сами наполняем контент, сами чем хотим, просто Додаем герои Ага. такие. А контент мы наполняем сами, чем угодно. Хоть Звездными войнами, но герои просто аватары, герои те же. Okej, dobra. Ja widziałem po prostu przykłady, wszystkie z ClassCrafta właśnie były w ten sposób, dlatego stąd taki wziąłem wniosek. Я зразумеў, што для картак такія былі прыклады, таму я зрабіў такую выснову. Ale pomyślę o wykorzystaniu tego narzędzia. А я падумаю пра выкарыстанне гэтага інструменту. Z drugiej strony namawiam tych najzdolniejszych, żeby sami przygotowali taki serwis. А з іншага боку, самых здольных вучняў я падштурхоўваю, упрошую, каб яны самі рыхтавалі, выдумалі падобную сістэму, падобную сервіс. Ja pomyślałem to jako taki stary RPG offline zupełnie, bo takie lubiłem. Я гэта ўяўляю сабе як такое старую гульню з надаваннем ролі. Калісьці я такое таксама любіў. Скажіть, будь ласка, а ось кожен персонаж, чоловік, да, отримує роль свою, і у кожного персонажа є свій Має якусь роль, має легенду, має свою історію. Znaczy, wystarczy, że ma imię i zdjęcie, i grafikę. Дастаткова таго, што мае імя і здымак, тое, што ідэнтыфікуе. легенду нема. Нема легенды. Nie,
Nie musi. Bo Не мусить, не обов'язково. są uczniowie różnie zanurzeni. I jedni z chęcią nawet przygotują ten awatar, wszystko w to wejdą, zrobią to, a są tacy, dla których zrobienie tego awataru i wymyślenie imienia jest po prostu trudne. Есть вучні по-разному ставятся. Есть те, которые моцно ангажуються у створенні аватарки, видумлюванні свого імені, а есть інші, які до гэтага так ставяться прохолодно. Więc Аватарки вони ще роблять так само на ваших занятках, так? Чи роблять аватари на заняттях? ale że co, te awatary? Nie, oni to w domu przygotowują. Ні, яны гэта думаюць дома. Bo to trwa znalezienie tego wszystkiego, to Знайсці гэта займае час. То есть, насколько я понимаю, вы разделили вот на республику, конфедераты, телевизионную, светлую сторону, вы разделили их на команды. Если они у вас на команды, у вас есть отстающие ученики, то не могут те, которые на стороне светлой силы, помогать своему тому отстающему товарищу, чтобы понимать, то есть в чем смысл командной игры вот здесь, если у вас есть там отстающие, и могут ли они помогать, чтобы не был их рейтинг или что-то там. To- И в общем, пришли ли у вас светлые на темную сторону? tak. Obie, znaczy tak, to nie jest problem, bo ja mam małe klasy. Гэта не ёсць праблемай, бо ў мяне малыя групы. I cała klasa jest po stronie albo Republiki, albo Imperium. І цэлая група знаходзіцца альбо на баку рэспублікі, альбо на баку імперіі. Ну, а они не помогают друг другу, чтобы были E, а каждый за себя. То есть у вас каждый за себя. Znaczy, pomagają w ramach klasy, tak. У рамках групи дапамагаюць відавочна. Czasem robię takie akcje, które specjalnie to premiują. Часам робяць такія акцыі, дзе ёсць спецыяльныя ўзнагароды. Wtedy odwołuję się do wartości. І гэта дадаецца да агульнай ацэнкі. Rebelia ceni współczucie, litość, empatię. Напрыклад, то, што тычыцца паўстанцаў, то гэта пачуццё эмпатыі, суперажывання і гэтак далей. A Imperium, honor, pracę w oddziale, dobro całego oddziału. А ў выпадку імперыі гэта адчуванне гонару, гэта супольная праца ў рамках адной каманды ці адной групы. Tak czy inaczej, zawsze muszą sobie, to premiuje wzajemne pomaganie. Так ці інакш яны ўводзяць для сябе якіясьці ўзнагароды за ўзаемадапамогу. А ваша роль джедай? Якась пана роля. To najbardziej to tak senator Palpatine. Гэта сенатор. Dla jednych taki, a dla drugich imperator. Скажите, будь ласка, а карти, які есть, можна заработать, да, вони можуть поділитися зі своїми одногрупниками? Nie. Nie, ale ja cały czas wymyślam nowe zasady i wprowadziłem taką kartę dzień targowy i wtedy będzie można to zrobić. W jeden dzień. Я весь час спрабую пераасэнсаваць, крышку змяніць прынцыпы правілы гульні і уводзіў такі дзень гандлю, калі можна было гандлявацца карткамі. Я ще скажіть, будь ласка, з якого зросту можна починати ваші думки? З якого зросту можна Od jakiego wieku można zaczynać? To jest jak chcecie. Mi się wydaje, że mój system jest nieprzekładalny poza technik informatyk. Гэта залежыць. Мне падаецца, што тая сістэма, якую я выкарыстоўваю, не можа прымяняцца па-за прадметамі, звязанымі з To інфарматыкай. trzeba dostosować. Myślę, że nawet małe dzieci z chęcią by w to weszły. Трэба прымяняць у кожным канкрэтным выпадку. Магчыма, нават і малыя дзеткі ў гэта будуць гуляць. Jak jest Classcraft, to tam są najczęściej zdjęcia, doświadczenia właśnie z podstawówki, z młodszych klas. Калі размова ідзе пра клас-крафта, там часцей за ўсё размова ідзе пра пачатковую школу. Там здымкі і гэтак далей. Так. А у Польщі з якого класу інформатики?
Której klasy ma? To jest trzecia, czwarta, to są już dorośli ludzie. 3, 4 класс – это уже дорослые люди. 18, 19. 18-19 год. Это уже... Tak. Tak. Moja gra jest fabularna, więc trzeba być też humanistą. Моя гульня, яна выдуманая, гэта значыць, трэба мець таксама у нечым гуманітарную адукацыю. Ale są też gry, które nie mają warstwy fabularnej i po prostu jest bardzo mocno, znaczy trzeba mieć dobrą mechanikę. Але ёсць таксама гульні, якія не звязаны з такім, не маюць элемента выдуманасці, і ў дадзеным выпадку размова ідзе пра чыста тэхнічныя рэчы. Druga część pytania jaka była? I czy się dzielę. Tak, ja prezentację o tym robiłem we wszystkich szkołach, w których uczę, na radach pedagogicznych. Opowiadałem o tym. Прэзентацыі свайго досведу я рабіў на шматлікіх педагагічных нарадах і ў школах таксама. I nauczyciele wprowadzali różne takie elementy, na przykład ruletkę. І настаўнікі ўводзілі некаторыя элементы, напрыклад, выкарыстання рулеткі. Ці элемент гульні ёсць на кожным занятку? O ile o tym nie zapomnę, no na ogół tak. Можа, штосьці не памятаю, але в прынцыпе так. Bo karta zawsze działa. To jest tak jak, nie mogę odmówić użycia karty, bo już ją dałem, takie są zasady po prostu. Картка заўсёды дзейнічае. Я не магу адмовіць выкарыстоўваць картку, атрыманую картку, бо такія правілы гульні. Ile czasu poszło na to, żeby wymyślić, ile czasu już przestać używać? Ja to testuję 2-3 lata. Я гэта ўжо выкарыстоўваю, тэстую 2-3 гады. Czas wymyślania to mniej więcej tyle, ile trwają matury i egzaminy zawodowe. Час, калі я гэта прыдумліваў, гэта той час, калі ідуць выпускныя egzaminy i таксама egzaminy na profesjonalne egzaminy. Tak, bo oczywiście nie można czytać, nie można spać, ale myśleć nam nie zabronili, więc... Відавочна, што немагчыма чытаць, немагчыма спаць, але мыслі, думаць нам на гэты момант яшчэ не забаранілі. Właśnie mógłbym to zrobić, ale chcę, żeby to zrobili uczniowie, a oni jeszcze się Я nie мог бы ogarną. сам гэта зрабіць, але я хачу, каб гэта зрабілі самі вучні. Tak, tak, ale jakoś nie umiałem ich do tego jeszcze może podpuścić, bo to jest, ja uczę tej informatyki w zasadzie od podstaw tych rzeczy, więc jak oni są już w stanie to zrobić, to już kończymy zabawę, bo ich wypuszczam do matury i oni już mają, myślą o maturze, o egzaminach, a nie o tym. Я выкладаю інфарматыку ад самых-самых пачаткаў, ад самых асноў. І калі яны ўжо даходзяць да таго, каб былі здольныя самі стварыць сайт, напрыклад, так, то гэта ўжо, можна сказаць, пункт выйсця, паколькі яны ўжо мусяць думаць пра выпускныя экзамены, пра тое, каб атрымаць атэстат і гэтак далей. То бок ужо размова тады не ідзе пра гульні. Znaczy, prostą stronę to rzeczywiście może zluzuje wymagania. Prostą stronę mogą zrobić wcześniej.
Простую сторонку, інтернет-сторонку яны могуць зрабіць даволі рана. Ale taki model widok z bazą danych, z CMS, to już jest dopiero trudniej. Але такая мадэль, якая ўжо мае базу дадзеных, CMS і гэтак далей, гэта ўжо больш складаная рэч. Mhm. Mam пропозицію. Mhm. Павел, я хочу предложить проведение таких семинаров в форме игры. Вот внутри нас разделить сейчас на империю, на выдать нам пару карточек мастер Йода, на выбор, и, например, карточку желающего съесть Для тих, хто хотіли би з'їсти канапки. To jest dobre. Jeżeli mnie zaprosicie jeszcze, to mogę coś takiego przygotować. Добра, калі вы мяне яшчэ раз запросіце, я магу штось такое падрыхтаваць.